дамінантныя рысы прывабліваюць жанчын. Вау! І па-беларуску такое бывае. Як у той макакі, прабачце, яйкі. У цябе её барада, я скажу табе да. Камон, чаму? Надела ад лібоніка вось гэтую падвеску златка. Патрыархальныя забабоны. Прыходам новага прэзідэнта адміністрацыі. Мужчыны, якія маюць секс з іншымі мужчынамі. Траўму іх ці што? Прыбор з некалькімі кола, якія на чэлес нацягваюцца. Божанька сказаў, гэта дрэнна. Я на таму, ну, як бы рызыкі даволі расійскае апісанне. Махачы скінхедаў. Это не астрафізіка, перавучыцеся. Ну, вось так замацавалася яшчэ з часоў Карла Ліннея. Вітаначкі, сябры, гэта ласкатухі, мяне завуць Воля. Сёння са мной моя цудоўная сувядоўца Яна. Вітаначкі, Яна. Вітаю ўсіх. І ў нас у гасцях доўгачаканы госць Вінцук. Вінцук біёлаг, навукова-папулярны блогер, аўтар каналаў Смэш, Смэш Трэш і Конан у нескладовае. Вітанкі, Вінцук. Вітаю. Так, але трэш-смэш я пакуль яшчэ не рабіў там відэа па-беларуску, і наогул ён у такім крыху кансерваваным стане, таму што ў мяне цяпер пакуль у мяне іншыя праекты у прыярытэты. Ось. Вельмі хацелася запрасіць дачакацца, калі да нас Вінцук прыйдзе, таму што з першых вось відэа, калі я паглядзела твае відэа, было такое адчуванне, што вау! І па-беларуску такое бывае. Проста хацелася плясаць, і як ведаеш, падзея, перамога, беларуская мова яшчэ можа даць жару. Па-сучаснаму так вельмі артыстычна. Просто па ўсіх паказчыках эстэтыка, кантэнт, всё на вышэйшым узроўні. Можна нават заўважыць антураж усёй гэтай студыі, таму што я пакуль на студыі працую і запісваю новыя відэа, таму вось на сувязь выходжу адсюль. Можна там чарапа пабачыць, бюст Дарвіна, вось, мазгі. Крыху антуражу. А ці ёсць у цябе гэты шкілет, як у ўсіх біёлагаў, павінен быць у поўны рост шкілет? Ну, нешта ёсць. Сёння мы будзем гаварыць пра шмат спрэчных гарачых тэмаў, біялагічна звязаных, пра гендэр, пра пол, пра сексуальную арыентацыю, пра расы. Усё, дзе можна зрабіць бульба-срач, мы абмяркуем з біёлагам, які дапаможа расставіць усе пункцікі, па палічках раскласці з навуковага пункту гледжання. Будзем намагацца без забабонаў. Першае пытанне. Ёсць такая вось думка, што жанчыны, у іх там свае гармоны, свая фізіялогія, мужчыны, у іх свая, мы вельмі адрозніваемся. І мы сапраўды вельмі адрозніваемся. Я думаю, ты гэта пацвердзіш. Але ці сапраўды існуе нейкае такое біялагічнае адрозненне, якое вось гарманальнае, можа там яшчэ нейкае, якое паказвае, што сапраўды вось у нас ролі розныя. У мужчыны, у жанчын, вось сацыяльна мы там стасуемся па-рознаму, там лідарскія нейкія якасці у нас розныя. То бок не толькі на фізічным узроўні, што мужчына там мацнейшы. Окей, дамовіліся. Уже ведаем, як бы спартыўныя там спаборніцтвы ўсё ж такі розныя катэгорыі, дзе фізічны моц там трэба. Але вось нейкія такія інтэлектуальныя, псіхалагічныя рэчы, яны сапраўды вельмі моцна залежаць ад вось гэтай, не ведаю, генетыкі, нейкіх фізіялагічных фактараў. Ёсць нейкія даследаванні на гэту тэму? Наколькі ты гэта капаў? Вядома, адрозненне ёсць, і даволі багата даследаванняў, якія паведамляюць пра такія адрозненні. Аднак гэтага недастаткова, каб рабіць заявы пра нейкія прынцыпова розныя сацыяльныя ролі мужчынаў і жанчын, таму што гэта ўсё ж сацыяльнае больш пытанне. Напрыклад, адрозненні сярод
жанчын і мужчын самыя відавочныя, якія у гіпаталямусе змяшчаюцца. Там і супрахіазматычнае ядро, і так званыя палавыя дыморфныя ядры адрозніваюцца, але гэта звязана ў першую чаргу з перавагамі. У навуцы, якая вывучае уласна блізкія да сексуальнай арыентацыі рэчы, не выкарыстоўваюць словы кшталту там падабаюцца мужчынскія рысы ці падабаюцца жаночыя рысы, там кахае жанчын, кахае мужчын. Звычайна кажуць пра андрафілію і гінафілію. Андрафілія — гэта, уласна, калі чалавеку падабаюцца нейкія мужчынскія рысы. Напрыклад, гетэрасексуальным жанчынам падабаюцца мужчынскія рысы. Гэта андрафілія. І гінафілія — падабаюцца жаночыя рысы. Гетэрамужчынам звычайна падабаюцца жаночыя рысы. Значыцца, гетэрамужчыны, яны гінафільныя. Жанчына кахае, як бы. Таму у людзей, незалежна, дарэчы, ад полу, ёсць адрозненні ў гіпаталамусе, якія прагназуюць андрафілію ці гінафілію гэтага чалавека. Гэта звязана з вельмі глыбокімі працэсамі, якія не ў дарослага чалавека адбываюцца, а яшчэ падчас эмбрыянальнага развіцця. Гэта лічыцца срэдавым фактарам асяроддзя. Варта разумець, што багата людзей лічаць, што фактары асяроддзя — гэта выхаванне, мабыць, лад жыцця, аднак не, срэдавыя гэтыя фактары асяроддзя, яны ўключаюць у сябе нават эмбрыянальнае развіццё, вельмі глыбокія такія рэчы, якія мы звычайна залічваем у спадчынныя фактары, аднак не, яны з'яўляюцца фактарамі нашага асяроддзя. Такія адрозненні ёсць адрозненні ў агульных структурах там па беламу сераваму рэчыву, ягоных суадносінах. Аднак зноўку, сам факт такіх адрознень зафіксаваны, ён не дазваляе казаць пра тое, што гэтыя адрозненні як бы вызначаюць нейкае прадназначэнне, лёс жанчын і мужчын. Наогул цалкам магчыма, што частка, прынамсі, з гэтых адрозненняў з'яўляецца цягам жыцця, таму што мужчыны і жанчыны звычайна выконваюць розныя сацыяльныя ролі. Уласна, гэта і ёсць гендэр, сацыяльныя ролі, якія чалавек выконвае. І, напрыклад, жанчыны з-за сваёй сацыялізацыі звычайна больш камунікатыўныя. Яны, гэта такі жарт пра мужа і жонку, і калі нейкае пытанне пра зносіны з дактарамі, лекарамі, там нейкія сацыяльныя пытанні, то звычайна ўсё гэтае выконвае жонка. Тыповых сем'ях. Бо мужчынам няёмка, мужчыны маюць менш падрыхтаваны да такога, таму што нават у дзяцінстве, калі хлопчык менш размаўляе, лічыцца, гэта нармалёва, ён проста хлопчык. Але калі дзяўчынка менш размаўляе, то гэта праблема, і трэба яе сацыялізаваць. І такія забабоны, гендэрныя перакананні, яны пашыраныя ў шмат якіх грамадствах, у тым ліку еўрапейскім. І праз розныя нават падыходы да выхавання мы таксама можам змяняць мазгі людзей. То бок, мазгі — гэта не нейкая рэч, з якой мы з'явіліся, яны змяняюцца цягам жыцця, адрозна ад нашага ладу жыцця, рэчаў, якія мы выконваем. Наогул, гэта даволі пластычная рэч, флексіўная, таму складана казаць, што тут было першым, што другасным. Сувязі тут вельмі складаныя, пра што я заўсёды намагаюся казаць і акцэнтаваць на гэтым увагу, бо людзі схільныя да вельмі вялікага спрашчэння ўсёй гэтай складанасці, і праз гэта мы проста пераходзім ад навукі да спекуляцый. Пра гэта трэба памятаць, што ўсё складана, нічога не вызначана, не дэтэрмінавана, ўсё можа быць зменлівым, і наогул гэта больш пытанне сацыяльнае, і варта глядзець на культуры. У нашым свеце мы ведаем, што існуюць розныя культуры, дзе жанчыны выконваюць розныя ролі, і мужчыны могуць выконваць розныя ролі, а гэта кажа пра тое, што мы таксама вельмі зменлівыя, мы вельмі гібкія, гнуткія ў гэтым сэнсе, таму гэта прырода чалавека — быць даволі гнуткім у залежнасці ад асяроддзя, і гэта наша вялікая моц у гэтым.
Вінцук, а вось ты сказаў, што ёсць там, ты вось сказаў, што ёсць, розныя тэрміны для тых, хто схільны да жаночых там, больш рысаў, мужчынскіх. А ці ёсць нейкая, дэфініцыя таго, якія гэта жаночыя рысы? Ці гэта вось не біялагічныя, А, вызначаныя нейкія рысы, мгм. спіс, а чыста сацыяльныя? Як гэта? Ну, звычайна, у даследаваннях разумеюць, як бы комплекс. Чалавек — гэта біяпсіхасацыяльная істота, таму жорстка размяжоўваць, гэтыя рэчы будзе памылковым. Звычайна даследчыкі глядзяць на, тое, што прынята ў тым ці іншым грамадстве. Уяўленні пра мужчынскія і жаночыя рысы ў сярэднім даволі падобныя ў розных грамадствах. Гэта там, ну, барада, напрыклад. Барада — гэта другасная, плоцевая наша рыса, яна ёсць звычайна ў мужчын, ну, такая моцная развітая барада. Таму гэта залічваюць там да, ну, ці шчацінне моцнае. Гэта залічваюць да андрафільных рысаў, то бок яны ўласцівыя мужчынам. Склад цела пэўны, ну, такія рэчы, якія звязаныя часткова з нашай біялогіяй, але ў той жа момант гэта могуць быць і ролі, якія выконваюць, там у выхаванні дзяцей. Жанчыны звычайна больш удзельнічаюць у заходніх грамадствах, таму у заходніх грамадствах мы будзем казаць, што гэта, ну, выхаванне за дзецьмі, роля гэтая — гэта больш генефільная рыса, то бок, яна ўласцівая больш жанчынам. І калі, напрыклад, мужчына шукае сабе там жанчыну, ён будзе глядзець у тым ліку і на гэтыя генефільныя рысы, калі ў яго мэта стварыць сям'ю. Ну, карацей, гэта даволі складанае пытанне, але ў культурах, нейкім чынам мы да кансэнсусу прыходзім наконт таго, што ёсць генефільнае, што ёсць андрафільнае. І, тое, што ў адным грамадстве з аднаго боку можа лічыцца, уласцівай выключна, мужчынам, у іншым грамадстве можа быць, больш, шырокім і, уласціва ў тым ліку і мужчынам, і жанчынам. Таму ў гэтым, іншым грамадстве, гэта будзе не такой моцнай, прывязанай да гендеру чалавека, рысай, і яе будуць разглядаць інакш. Ну, спадзяюся, я зразумела патлумачыў. Ну, гэта складанае пытанне, для кожнага грамадства даследчыкі вызначаюць свой як бы спіс гэтых рысаў і называюць іх андрафільнымі і генефільнымі у залежнасці ад інтэрв'ю з прадстаўнікамі гэтага грамадства. А вось біёлагі ў гэтых спісах вызначаюць, што, напрыклад, лідарскія якасці, вось дамінанцтва — гэта вось частка мужчынскага, ці яны асцярожненька з гэтым? Не, у якасных даследаваннях, такіх рэчаў, з біялагічнага гледзяшча не разглядаюць, як я ведаю, амаль зусім. Звычайна наогул тэрміны як, дамінантнасць і лідарства выкарыстоўваюцца для нечалавечых прыматаў, ну, там, напрыклад, не ведаю, шымпанзэ, банабо якіх-небудзь разглядаюць. Вось для іх, ну так, можна выкарыстоўваць дамінантнасць, ці там гарылы, ну, яны, напэўна, дамінантныя. Але калі мы кажам пра навуковыя, сапраўды навуковыя працы, якія тычацца людзей, не, там выкарыстоўваюць іншую тэрміналогію і іншыя як бы падыходы. Ну, у псіхалогіі, напэўна, даследаванні, якія там вызначаюць, ну, рысы, якія лічацца дамінантнымі. Аднак, як я ведаю, гэта не звязана, ну, наўпрост з гендерам, ну, гэта не гендернае даследаванне, а гэта больш пра нейкія псіхалагічныя рысы, якія там могуць лічыцца прывабнымі. Напрыклад, багата мужчынаў лічаць, што дамінантныя рысы прывабліваюць жанчын. Аднак насамрэч, калі запытвацца жанчын пра тое, што іх прываблівае, дык высвятляецца, што дамінантныя рысы, наадварот, гэта адзін з самых вялікіх рэд-флэгаў, якія можна пабачыць. Яны пужаюць, дзяўчат. Аднак, ну, наогул гэта цікавы час, у які мы жывем, таму што так, я з тэмы крыху саскокваю, прабачце за гэта, але мне падаецца, Не, гэта вельмі цікава, гэта такая вось перлінка, я так ужо адчуваю а, гэтага відэа. Это сапраўды такія даследаванні былі? Ты вось такое, бачыў вось так, гэта даследаванні? было даследаванне, прысвечанае прывабнасці барод у мужчын. І, ну, вы, напэўна, ведаеце, багата мужчын лічаць, што барада вабіць жанчын, бо гэта другасная плоцевая рыса, як бы, ну, вось як у той макакі, прабачце, яйкі. Аднак насамрэч, калі запытвацца, пра, ну, перавагі жанчын сапраўдныя, дык высвятляецца, што не, барадатыя твары жанчыны ацэньваюць у параўнанні з тварамі, у якіх проста шчацінне, ну, там 5 дзён. Жанчыны ацэньваюць як больш агрэсіўныя, больш дамінантныя
І гэтыя рысы жанчыны лічаць непрывабнымі для доўгатэрміновых стасункаў асабліва. І таму у сучасных даследаваннях пра абароды жанчыны абіраюць тых, у каго шчацінне там 5 дзён, вось гэта ідэал. А калі даўжэй усё, гэта ўжо барада не лічыцца такой прывабнай, бо яна можа выклікаць непрыемныя пачуцці. Ну, гэта ўсё індывідуальна. Вядома, я кажу пра у сярэднім па бальніцы, аднак такія даследаванні ёсць. І я рабіў рэсэрч пытанняў пра вось прывабнасць барады і прыйшоў да высновы, што старыя даследаванні паказвалі гэтую прывабнасць, але тыя старыя даследаванні былі поўныя метадалагічных памылак, і сучасныя даследаванні, наадварот, паказалі, што жанчынам падабаецца шчацінне, а не барада. А может, потому что мы як бы уже не живем там у 18 стагоддзі, дзе ад мужчыны галоўная якасць, каб ён абараніў, бо рэальна трэба была абарона, там войны усялякія, незразумела, крымінальшчына, а зараз уже гэтай патрэбы ў жанчын няма, і што далёка хадзіць, мы з Янай апошні выпуск записывалі пра крашы, і як мы сапаставілі нашы вось нейкія грын-флагі, тое, што нам падабаецца, гэта было пачуццё гумару, і каб разумны быў там эмпатычны, і там не было ніякай ні моцна, ні дамінанты. Таму што нам уже гэта не актуальна з Янай. Часткова такія гіпотэзы, насамрэч, якія як бы тлумачаць вось гэтыя змены, якія адбыліся тым, што змяніўся лад жыцця, але гэта даволі слабыя гіпотэзы, таму што значна больш якаснае тлумачэнне гэта благая метадалогія мінулых даследаванняў. Напрыклад, у мінулым стагоддзі жанчынам нават не фотаздымкі паказвалі, а маглі тэкставае апісанне даць чалавека. І вось уяві, ён з барадой, ён без барады, хто табе больш падабаецца. Ці маглі паказваць малюнкі чыста паголеных, вось толькі паголеных мужчынаў і барадатыя твары. І, вядома, гэта таксама не адпавядае рэчаіснасці, таму што мужчыны, якія рэгулярна галяцца, яны звычайна маюць шчацінне, бо яны не кожныя 5 гадзін галяцца. Шчацінне даволі хутка з'яўляецца, і таму большую частку жыцця мужчыны, якія перыядычна галяцца, яны ходзяць за шчаціннем. Аднак у старых даследаваннях нават такой опцыі не было паказаць выяву з шчаціннем. Вось гэта такія метадалагічныя хібы, памылкі, пасля выкаранення якіх высветлілася, што даволі стабільна по розным папуляцыям людзей у розных культурах жанчынам падабаюцца больш шчаціністыя, чымся барадатыя твары. Гэта таксама заўвага пра тое, што раней трэба было абараняць жанчын, але пытанне, ад каго трэба было абараняць? Таксама ад мужчынаў, дык гэта атрымліваецца гульня ў свае вароты нейкая, дзіўна неяк. Я, прабачце зноўку, што пераскокваю, але павярнуся вось крыху да таго моманту, што я згадаў, што мы жывем у вельмі цікавы час, калі праз інтэрнэт і сацыяльныя сеткі людзі з рознымі перакананнямі як бы застаюцца вось у такіх бурбалках сваіх, якія могуць як нейкія больш пазітыўныя, больш гуманныя рэчы прасоўваць, так і нейкія забабоны умацоўваць у людзей. І гэта даследаванне мінулага году, калі не памыляюся, было, калі высветлілася, што сучасныя вось маладыя людзі, яны па гендэрнай адзнакі вельмі дыферэнцаваныя у сваіх палітычных перакананнях. Жанчыны звычайна больш такія ліберальныя, дэмакратычныя, а хлопчыкі, яны часцей вось у гэтыя правыя рухі ідуць і меюць пэўныя патрыархальныя забабоны. Гэта зноўку днямі спрэчка ў Твітары і Іксе, уже Іксе была пра тое, што мужчыны пачалі паказваць крашаў жанчын, і вось, глядзіце, гэты намацаваны вялікі мужчына, ён, пэўна, прываблівае жанчын, а калі жанчыны пачалі казаць, слухайце, як ён можа прывабліваць? Я жанчына, мяне не прываблівае, а мяне прываблівае вось там Педра Паскаль. Паказваюць, Педра Паскаль не надта вялікі ў параўнанні з бодыбілдэрам. І як бы на што мужчыны пачалі пераконваць жанчын, што яны проста хлусяць, яны нічога не ведаюць, насамрэч ім падабаюцца бодыбілдэры, то бок жорсткі такі газлайтынг у бок жанчын, таму што гэтыя мужчыны, яны самі сабе згадалі такую сацыялізацыю, вось выгадалі яе,
у якой яны шчыра ўпэўнены, што жанчын прывабліваюць вось вялікія бодыбілдеры. І ну, яны не гатовыя адмовіцца ад гэтага пераканання. Хаця ну, відавочна рэчаіснасць кажа, ты памыляешся, аднак яны проста надвігаюць гэтыя шоры на свае вочы і нічога не бачаць. І гэта таксама наступства таго, што мы жывем вось у гэтых бурбалках. Раней свет ўсё ж быў больш разнастайны, і гэта адна з такіх вельмі вельмі сумных адно з такіх вельмі сумных наступстваў эпохі інтэрнэту. Мы ўсе спадзяваліся, што людзі стануць больш тэрпімымі, больш такімі разнастайнымі, бо будуць бачыць больш меркаванняў. Аднак соцсеткі стварылі такую гісторыю, што мы ўсе ў сваіх кола замыкаемся і жывем у іх. Гэта стварае пэўныя шоры, і сучасныя выклікі яны ў тым ліку і пра гэта. Таму гэта і такое вострае пытанне пра гендерныя рэчы і адрозненні паміж мужчынамі і жанчынамі, бо яно сапраўды ў інтэрнэце вельмі гарачае. Я тут трохі адыду ад тэмы, але вось песня ёсць Лейбоніка, жанчына запоўнена заўжды, барадаты мужчына лепш, чым юнак без барады. Ну, Я думаю, я зараз надела ад Лейбоніка вось гэтую падвеску златка і вспомнила тую песню, а ты акурат кажаш, што не, гэта састарэла, металоадалогія была неправільная, трэба мяняць песню. ну так, часткова мяняць. Трэба аднавіць песню. У значна больш такой непрыемнай форме спявак расійскі гэты Тымаці. Вось у яго таксама песня, дзе ў прыпеве жанчына спявае: у цябе барада, я скажу табе да, там вось штосьці такое. Ну, карацей, гэта сапраўды вельмі пашыранае меркаванне сярод хлопцаў, але жанчын, як звычайна, забыліся запытаць. Ну, вядома, у папуляцыі гэта можа адрознівацца. Я кажу пра сярэдні. Калі мы перайдзем ад вось гэтага сацыяльнага, біялагічнага розніцы паміж гендарамі і скажам пра сексуальную арыентацыю, наколькі яна абумоўлена вось нечым біялагічным. Таму калі ты там чытаеш крытыкаў, гамафобаў, то ў іх там два асноўных такіх пункты. Ну вось божанька сказаў, гэта дрэнна, у Бібліі напісана не так, а другі пункт кажа, што ну гэта не норма, біялагічна гэта не норма. А наколькі я ўжо ведаю, уже даўным-даўно уже біялагічна даказалі і навукоўцы, і медыкі, што гэта норма, і з гэтай сусветнай арганізацыі здравааховы уже даўно выкрэслілі, што гэта хвароба. Ну то бок, але гэта, як мы бачым, не довад. Што ты можаш вось як біёлаг сказаць? Ну, глядзіце, насамрэч сексуальная арыентацыя гэта вельмі складанае паняцце, складаны тэрмін, і яго вельмі складана даследаваць, таму што зноўку чалавек гэта біяпсіхасацыяльная істота. І кожны з гэтых кампанентаў трэба даследаваць паасобку. Таму у даследаваннях навукоўцы як бы разбіваюць сексуальную арыентацыю на 4 асноўныя кампаненты, якія можна паасобку даследаваць. Гэта паводзіны, якія мы можам назіраць, вось сексуальныя паводзіны нейкія. Потым гэта сексуальны поцяг, вось attraction ангельскай, як бы імкненні да нейкіх людзей, якія, ну, маюць плоць тую ці іншую, маюць пол той ці іншы, мужчынскі ці жаночы. Гэта потым сексуальная ідэнтычнасць, самавызначэнне чалавека, бо некаторыя людзі, напрыклад, гетэрасексуалы могуць казаць, што яны гетэрасексуальныя мужчыны, аднак калі мы будзем даследаваць паводзіны, высветліцца, што яны перыядычна могуць мець секс з іншымі мужчынамі. Таму даследчыкі такія выпадкі класіфікуюць як МСМ, то бок мужчыны, якія маюць секс з іншымі мужчынамі. Аднак яны з гледзяшча ідэнтычнасці будуць гетэрасексуаламі. Гэта крыху дзіўна, але так працуе наша сексуальная арыентацыя. Яна па сваіх кампанентах можа быць супярэчлівай. Ну і апошні кампанент сексуальнай арыентацыі гэта магчымасць да фізіялагічнага ўзбуджэння. То бок нейкія фізіялагічныя рэакцыі, вось менавіта гэты фізіялагічны бок пытання. У беларускай мове такое слова «юр», вось мне падаецца, яно вельмі адпавядае гэтаму фізіялагічнаму боку. Юрлівасць, юрлівы,
Вось калі ў мужчыны эрэкцыя, мы кажам, што гэта фізіялагічныя праявы. Ну, з беларускім словам юр, мне падаецца, гэта добра стасуецца. Таму 4 асноўныя кампаненты: паводзіны, ідэнтычнасць, юр, уласна, і поцяг. То бок вось гэтыя 4 кампаненты навукоўцы разглядаюць паасобку. Для кожнага з гэтых кампанентаў ёсць свае даследаванні, ёсць свае метады даследавання. Напрыклад, юр, фізіялагічны бок, вымяраюць з дапамогай плетызмаграфіі. Для мужчынаў гэта такі прыбор з некалькімі кола, якія на чэлес нацягваюцца, і у залежнасці ад прытоку крыві яны перадаюць розныя дадзеныя на прыбор. Для жанчын гэта фотоплетызмограф, ён такі на тампон падобны, і калі ён уводзіцца ў цела, ён таксама фіксуе прыток крыві да уласна похвы і іншых органаў тазу. Таму гэтай кампаненты складаны, іх складана даследаваць, аднак я іх цяпер прэзентаваў, каб разумець, што калі мы пра навуку кажам, усё вельмі складана. І нельга казаць, што вось сексуальная арыентацыя, таму што менавіта сексуальная арыентацыя? Яна вельмі разнастайная, прынамсі 4 кампаненты, 4 метады, якімі мы можам гэта вывучаць. Напрыклад, у жывёл мы, калі будзем шчырымі, ну, у іншых жывёл, акрамя чалавека, бо чалавек таксама да царства жывёл належыць, калі мы будзем разглядаць іншых жывёл, то ў іх не можа быць сексуальнай арыентацыі. Аднак яны маюць сексуальныя паводзіны. І вось калі мы кажам пра гомасексуальных жывёл, мы кажам пра гомасексуальныя паводзіны жывёл. У сваю чаргу, калі мы кажам пра тое, што колькі ў папуляцыі гома ці бісексуальных людзей, мы будзем казаць пра ідэнтычнасць гэтых людзей, бо калі пытанне сфарміравана там вы гетара, ці вы гома, ці вы гей, ці вы там лесбійка, ці штосьці вось гэтага гатунку, гэта будзе пытанне пра ідэнтычнасць чалавека. І ўсе гэтыя, ну, у залежнасці ад таго, як сфармулявана пытанне, будуць даваць розныя вынікі нашых даследаванняў. То бок праз гэта вельмі складана даследаваць сексуальную арыентацыю. Тут мусіць быць жарт пра тое, што кожнага каментатара, які ідэнтыфікуе сябе як гетэрасексуальны, і што ў яго паводзіны адпавядаюць гетэрасексуальнасці, трэба праверыць на гэтым прыборы і праверыць, Плетызмографам ці цвёрды абавязкова. прыцэл. А ці ўзбуджаешся ты? А то тут неяк па-навуковаму, па-біялагічнаму не да канца зразумела, што там з табой. Ну, трэба пераканаць, як бы, давайце даследаваць. Насамрэч гэта, ну, людзі, якія прайшлі так званую канверсійную ці рэпаратыўную тэрапію, гэта значыцца, яны ў якісьці момант свайго жыцця намагаліся змяніць сваю арыентацыю. Звычайна, вядома, змены гэта адбываюцца з гомасексуальнай на гетэрасексуальную. Вось яны могуць казаць пра тое, што яны сталі гетэрасексуаламі, асабліва калі гэта рэлігійныя людзі у нейкіх суполках рэлігійных, вось гэтых на секты падобныя. Яны кажуць, што так, я стаў гетэрасексуалам, аднак калі вымяраць фізіялагічныя паказнікі, то не. Яны не сталі гетэрасексуаламі, яны таксама будуць рэагаваць на стымулы гомаэратычныя, як і гомасексуалы. Ну, то бок цела сапраўды складана падмануць у гэтым выпадку. Аднак нават фізіялогія будзе з'яўляцца другаснай у дачыненні да поцягу чалавека. То бок звычайна як ядро сексуальнай арыентацыі разглядаюць менавіта поцяг. Вось гэтае фундаментальнае імкненне чалавека да жанчын ці мужчын. Поцяг з'яўляецца ўпершыню нават у падлеткавым узросце, калі першае там нейкае закаханне адбываецца, і звычайна вось падлеткамі людзі і разумеюць, якія ў іх перавагі, ну там гетара, гома, бісексуальныя. Часцей за ўсё для мужчын гэта сапраўды гетара. Гомасексуалаў у папуляцыі не так багата, у жанчын усё складаней, бо фізіялогія жанчын не так добра даследавана, як мужчынская фізіялогія. І нават тыя дадзеныя, якія мы будзем фіксаваць тым жа фотаплетызмографам у жанчын, яны будуць вельмі супярэчлівымі адрознна ад жанчын, ад мужчын.
Таму што ну, жанчыны будуць рэагаваць на жаночыя стымулы таксама даволі добра больш па папуляцыі, чымся гэта робяць ну, мужчыны для мужчынскіх стымулаў. Карацей, тут яшчэ і пытанне ускладняецца праз розныя рэакцыі і мужчын і жанчын. І сапраўды вялікі перакос у даследаваннях звычайна даследуюць мужчын. Наконт жанчын у нас мала дадзеных, аб'ектыўна мала, таму што даследаваць паўнавартасна жанчын пачалі не так даўно, як мужчын. Гэта баяс усёй навукі, бо ну, мы жывем у такім грамадстве. А ці праўда ёсць такая тэорыя, я чула, што ўсе людзі нараджаюцца байсэкшуал, але вось гэта сацыяльныя там забабоны, гэта робіць з іх ці гетара, ці гома. Ці ёсць нейкая праўда ў гэтым? Гучыць не зусім дакладна. Я б сказаў так, адзіны кампанент сэксуальнай арыентацыі, на які мы можам сапраўды паўплываць, гэта ідэнтычнасць чалавека. Бо у грамадствах, дзе мы пераследуем і забіваем гомасексуалаў, вядома, што ты не будзеш казаць пра свой поцяг гомасексуальны, пра свае нейкія вось гэтыя гомаэратычныя стымулы, на якія ты рэагуеш. І з гэтага гледзяшча, ну так, напэўна, на ідэнтычнасць чалавека мы можам паўплываць праз забабоны ці наадварот свабоду ў тым ці іншым грамадстве. Аднак калі мы будзем разважаць пра больш такія фундаментальныя рэчы, звязаныя з сексуальнай арыентацыяй, то высветліцца, што не. Сацыяльны ўнёсак у іх, як выглядае, даволі малы. Можна прывесці такі цікавы прыклад, каб ну, разумець, пра што мы размаўляем. Вось як вы лічыце, якая ў чалавека вядучая рука, правая ці левая? Гэта залежыць ад чаго? Ад выхавання ці ад ну, ягонай спадчыны генетычнай? Як вы лічыце? Ад спадчыны, я думаю. А воля? Ну так, зразумела, гэта народжваюцца ці права, як кажуць, рукімі ці леварукімі. Так, ну, гэта наша Паўшар'ем перакананне. Але ўсіх вучаць аднолькава. Правай нас вучаць, няма такіх, каго левым вучаць. Таму я вот падумала, што гэта больш неяк натуральна. У такіх генетычных даследаваннях, спадчынных даследаваннях такі паказнік, як каэфіцыент спадчыннасці. Гэты паказнік вымяраецца праз даследаванні блізнюкоў, то бок вось два ідэнтычных чалавека з генетычнага гледзяшча, гэта аднаяйкавыя блізняткі, і мы вывучаем, якія ў іх рысы аднолькавыя, якія адрозніваюцца. І пасля гэтага мы прысвойваем ну, каэфіцыент. Калі каэфіцыент 0, то, значыцца, фактар цалкам залежыць ад серады. Значыцца, фактар цалкам залежыць ад атачэння, ад выхавання, ад таго, што мы завем фактарамі асяроддзя. Калі ж гэты каэфіцыент 1, гэта значыць нейкі крытэр, які мы вывучаем, цалкам залежыць ад спадчыннасці чалавека, ад ягоных генаў. Дык вось, для рукі, правай ці левай, каэфіцыент гэты складае 0,25. Гэта значыцца 25% у генетычных даследаваннях тлумачыцца тым, якая ў чалавека будзе рука. Ну, то бок, ягоныя гены на 25% вызначаюць як бы ягоную руку. Можна падумаць, што так. А для сексуальнай арыентацыі гэты паказнік 0,3, то бок 30%. І атрымліваецца, што сексуальная арыентацыя чалавека як бы больш залежыць ад ягонай спадчыннасці, чымся якой рукой ён будзе пісаць, правай ці левай. Дзіўна. Рэч у тым, што вось гэты каэфіцыент спадчыннасці, ён не цалкам пра унёсак генаў. Ён хутчэй пра тое, як гены у адным і тым жа асяроддзе уплываюць на той ці іншы паказнік чалавека. Калі будзе змяняцца асяроддзе, таксама будуць змяняцца і гэтыя паказнікі, якія мы вывучаем, то бок нейкія рысы. Напрыклад, з ростам. Рост чалавека таксама вызначаецца праз ягоную спадчыннасць. Аднак у нізкіх радзіцелей можа нарадзіцца і вырасці высокі нейкі дзіцёнак, калі радзіцелі жылі ва ўмовах, калі было мала ежы,
калі трэба было там, я не ведаю, ратаваць неяк сваё жыццё, і наогул стан іх здароўя ў падлеткавыя гады быў не вельмі добры. Тады яны будуць ніжэй ростам за свайго дзіцёнка. Гэта прыклад вось з Майкам Тайсонам, які 2,10 ростам, а ягоныя бацькі, бацька 1,76 м, маці там 1,60 м ці штосьці такое. То бок ён істотна вышэй за сваіх бацькоў. Аднак гэта таксама праз гены адбылося. Ён не сам вырас, таму што яго прымусілі вырасці. Не, гэта ўсё генетычная спадчына, але проста яна можа працаваць у пэўных умовах, а ў пэўных можа не працаваць. Таму ўсё значна складаней, і звычайна фактары вось гэтае асяроддзя, яны спалучаюцца з фактарамі спадчыннасці і ствараюць вось такі вельмі цікавы коктейль з пэўных рысаў чалавека. Гэта тычыцца наогул усяго, там колеру скуры, росту, рукі, якой чалавек піша, у тым ліку і нашых сексуальных пераваг. Гэта складаная рэч, але мы дакладна можам на дадзены момант казаць, што так, унёсак спадчыны там вялікі. Ну, прынамсі, болей за руку, якой чалавек піша. Гэта ўражлівае з аднаго боку. З іншага боку, калі мы кажам пра фактары серадовішча, я зноўку падкрэслю, мы не маем на ўвазе выхавання чалавека. Мы маем на ўвазе значна больш фундаментальныя рэчы, перыяд эмбрыянальнага развіцця. Адна з самых даследаваных рэчаў пра гомасексуальных мужчын завецца эфект старэйшага брата. Вось калі у мужчыны старэйшы брат, імавернасць таго, што ён будзе гомасексуальным мужчынай, яна павялічваецца там у некалькі разоў. Гэта звязана з тым, што з цяжарнасцю так яна таму, ну, як бы рызыкі але яны не такія вялікія, як можна падумаць. Ну, я маю на ўвазе Я з ўвогуле вельмі адкрыта да любога гендера і арыентацыі. Я нават гэта смяялася, вельмі добра. сын адзеў спадніцу на галаву, як хіджаб. Я кажу, ну нормально, ружовая спадніца на галаве, хіджаб, всё нормалёва, я тебя люблю, любым. Так, напэўна, гэта вельмі здаровы падыход. На жаль, большасць людзей не могуць пахваліцца такім самым падыходам і звычайна разглядаюць як нейкую, не ведаю, трагедыю, калі іх дзіцёнак выяўляецца гомасексуальным чалавекам. На маю думку, гэта вельмі жорстка, калі бацькі пачынаюць сціснуць на сваіх дзяцей праз іхнюю арыентацыю, тое, чаго людзі не абіралі, і гэта, безумоўна, вельмі негуманна. Таму так, я вельмі ўхваляю падыход Яны. Гэта вельмі здаровы і гуманны погляд на рэчы. Вось, было б файна, калі б усе бацькі таксама мелі такі погляд на жыццё. Мы пазбеглі шмат якіх трагедый. Насамрэч, пасля цыклу пра сексуальную арыентацыю, відэа, якое я стварыў, мне пачало пісаць даволі багата людзей, якія распавядалі пра свой досвед, звязаны з сексуальнай арыентацыяй. І бацькі часцяком рэагуюць вельмі, вельмі жорстка. Гэта проста ламае жыццё людзям, ставіць і так уразлівае іх становішча, робіць яшчэ горш. І гэта адна з самых благіх рэчаў, якія можна зрабіць у дачыненні да свайго дзіцёнка, намагацца неяк выправіць ягоную арыентацыю. Таму так, гэта вельмі добра, што ніхто не будзе выпраўляць ніякіх дзяцей. Эфект старэйшага брата, ён здараецца таму, што цела маці, калі яно носіць плод з Y-храмасомай, пачынае рэагаваць на гэтую Y-храмасому як на нешта чужынскае, чаго варта пазбавіцца, бо ў целе маці гэтага ніколі не сустракалася. Y-храмасома выпрацоўвае пэўныя бялкі, якія і фармуюць, уласна, плод.
І вось на адзін з гэтых бялкоў і рэагуе цела маці. Яно пачынае выпрацоўваць антытыла да гэтага бялку. І вось чым больш у жанчыны антытэл, тым як бы больш ціснецца гэты унёсак Y-храмасомы. То бок гэтыя бялкі, яны менш актыўна працуюць, яны менш удзельнічаюць у фармаванні плода, і таму так і атрымліваецца, што чым больш антытэл, тым горш сябе адчуваюць бялкі Y-храмасомы. І з кожнай цяжарнасцю хлопчыкам у целе маці захоўваецца ўсё больш гэтых антытэл. Ну і яны ўплываюць на то, як фармуюцца мазгі дзіцёнка будучага. Калі мы кажам пра гомасексуальных мужчын, у якіх няма братоў, але у маці такога мужчыны ўсё адно памераць узровень гэтых антытэл, яна зробіць аналіз на гэтыя антытыла, то высветліцца, што ў яе будзе даволі вялікі ўзровень. Пытанне, адкуль там гэты вялікі ўзровень, хутчэй за ўсё былі проста спароны, то бок выкідышы раннія, якіх жанчына магла і не заўважыць. Прынамсі, траціна ўсіх прэрваных цяжарнасцяў, яны незаўважныя для жанчын. Вось нават такія рэчы. То бок гэта вельмі моцны ўплыў гэтых антытэл. Мы кажам эфект старэйшага брата, бо у гомасексуальных мужчын звычайна старэйшы брат. Як бы вось таму і такая назва. Вядома, праз тое, што гэта адбываецца з Y-храмасомай, у жанчын нічога такога мы не назіраем, бо там ўсё фармуецца даволі згодна з планам. Ніяк на гэта паўплываць цела маці не можа. Аднак з хлопчыкамі сапраўды гэта адбываецца. То бок на нейкія рэчы фундаментальныя такія аказваецца ўплыў. Хутчэй за ўсё гэта звязана зноўку з гіпаталамусам і адпаведнымі ядрамі ў гіпаталамусе. Вось тое палавое дыморфнае ядро, пра якое я ўжо згадваў, яно наогул адна з першых структураў у мозге, якую заўважылі даследчыкі, і у гомасексуальных мужчын памер гэтага ядра, ён меней за аналагічны памер у гетэрасексуальных мужчын. Аднак ён крыху больш за памер гэтага ядра ў жанчын. То бок ён у гомасексуальных мужчын памер гэтага ядра займае прамежкавую стадыю паміж тыпова гетэрасексуальным мужчынскім і тыпова гетэрасексуальным жаночым. І гэта таксама цікавае назіранне. У той жа момант, калі мы на анатомію гэтага ядра паглядзім, на нейраанатомію, то высветліцца, што колькасць неўронаў там аднолькавая, проста ўпакаваны яны па-рознаму. У гомасексуалаў яны больш шчыльна ўпакаваныя. І мы не ведаем, як дакладна гэта ўплывае на сексуальныя перавагі чалавека, але мы ведаем, што такія адрозненні ёсць. Яны фіксуюцца, дарэчы, не толькі ў людзей, наогул ва ўсіх сысуноў яны зафіксаваныя, то бок млекакормячых. Вось такая рэч цікавая. Гэта адзін з самых даследаваных эфектаў старэйшых братоў. Менш даследаваны, менш славуты, але праз тое, што іх вельмі складана вывучаць, пра іх лепш не казаць, таму што спекуляцыі зноўку могуць быць. Старэйшыя браты — гэта вось дакладна тое, што існуе, і мы дакладна ведаем, чаму так адбываецца. Гэта, дарэчы, павяртае нас пра пытанне гармонаў, уласцівасцей мужскога і женскага. Багата людзей, калі кажуць пра гармоны, яны маюць на ўвазе гармоны ў дарослых людзей. Вось нібы у мужчын забагата андрагенаў, у жанчын забагата эстрадыёлу, і вось гэтым фундаментальнае адрозненне ў іх паводзінах тлумачыцца. Аднак насамрэч уплыў гармонаў ён адбываецца на вось гэтай стадыі эмбрыянальнага развіцця і зусім ранніх дзіцячых стадыях. Людзі не разумеюць гэтага, калі кажуць пра гармоны. І варта падкрэсліваць, што уплыў гармонаў ёсць, ён уплывае на тое, якія структуры каморак, клетак
будуць збірацца, у якой паслядоўнасці, як там мазгі будуць фарміравацца яшчэ, мазгі будуць фармавацца яшчэ ў плода чалавека. І гэты ўплыў істотны, ён моцны, але гэта не ўплыў у дарослым узросце. У дарослым узросце нельга змяніць мазгі чалавека. Мы не ведаем пра такія выпадкі, каб вось гэтыя палавыя ядры ў гіпаталамусе змяняліся праз уздзеянне гармонаў у дарослым узросце. Гэта немагчыма. Таму ўплыў гармонаў але ён адбываецца значна раней за тое, чым думае большасць людзей. Так, ну і далей мы перайдзем да наступнай гарачай тэмы пра расы, пра расізм у Амерыкі тут шмат размоваў, асабліва зараз з прыходам новага прэзідэнта адміністрацыі. І у сувязі з гэтым у мяне вось пытанне біялагічнае, а ці сапраўды так шмат біялагічных адрозненняў, якія ўплываюць на там інтэлектуальныя, лідарскія, нейкі вось гэты псіхалагічны фактар. Наколькі біялогія розных рас моцна ўплывае на гэты псіхалагічны патэнцыял чалавека? Напэўна, мала даследаванняў на гэту тэму, як і на тэму жанчын, таму што ёсць пэўныя абмежаванні гістарычныя. Варта пачаць з размежавання гэтай тэмы на два кірункі. Па-першае, калі мы кажам раса, мы можам мець на ўвазе дзве літаральна супрацьлеглыя рэчы. У састарэлых такіх школах, вось постсавецкая школа належыць да такіх састарэлых, лічыцца, што расы гэта аб'ектыўна існуючыя ў нашым свеце нейкія папуляцыі людзей, якія фундаментальна адрозніваюцца па сваім рысам. Вось гэта такі састарэлы погляд, ён надае біялагічны сэнс слову раса. Нават сучасныя там вось гэтыя навукова-папулярныя антраполягі расійскія, яны прытрымліваюцца такого погляду і пашыраюць яго. Але калі мы звернемся да сусветнай міжнароднай навукі, то высветліцца, што гэта погляд з мінулага стагоддзя. Ён вельмі недакладна адлюстроўвае нашу рэчаіснасць. І у заходняй навуцы ўсё часцей слову раса надаюць такі сацыяльны сэнс. То бок, калі мы кажам раса, мы кажам хутчэй гэта ў сацыяльным кантэксту. Вось ты пэўнай расы, гэта значыцца, ты там належыш да пэўнай этнакультурнай суполкі. Мы маем на ўвазе гэта, а не біялогію як такавую. Ну а паколькі мы пытанні пра біялогію тут вядзем, таму я буду разглядаць вось гэты састарэлы погляд і абвяргаць яго, чаму ён уласна састарэлым з'яўляецца на сённяшні дзень. Вось гэтая навуковая класіфікацыя яшчэ ў часы, яна пачала з'яўляцца яшчэ ў 18 стагоддзі. Яе бацькам лічыцца Карл Ліней. Славуты батанік, ён уласна і заклаў вось гэты падмурак для сучаснай класіфікацыі ўсяго жывога на нашай планеце. Ён даў і нашае навуковае імя нам усім, Homo sapiens, чалавек разумны, вельмі нясціплае імя быць разумным. Аднак вось так замацавалася яшчэ з часоў Карла Лінея. Як вы разумееце, калі імя нясціплае, таксама і традыцыя таго часу была зусім нясціплай, еўрапейская. Карл Ліней пачаў дзяліць адзін від, Homo sapiens, чалавек, на розныя гатункі гэтага віду. І ён вылучаў разнавіднасці. Вось ёсць від, а разнавіднасць. Ён браў 4 разнавіднасці адпаведна кантынентам, якія былі вядомыя на той момант, дакладна даследаваныя. Гэта афрыкана-негра, вядома, які падтып чалавека, падвід, гэта дакладней не падвід, гэта проста разнавіднасць гэтага чалавека. Карацей, ён вылучыў вось з Афрыкі, з Азіі, з карэннае насельніцтва вось гэтай паўночнай Амерыцы і еўрапейцаў. Вось 4 разнавіднасці ён пазначыў. І з тых часоў замацавалася, што вось
існуюць разнавіднасці людзей. Улічваючы кантэкст таго часу, гэта было вельмі абразліва з сучасных меркаванняў, таму што ён апісваў гэтыя падтыпы, там, напрыклад, афрыкана-негра ён апісваў як там зусім несарамлівых, якія не прытрымліваюцца законаў. Даволі расійскае апісанне, будзем шчырымі на дадзены момант. І быў такі час. Еўрапейская навука была еўропацэнтрычнай, і белы чалавек быў самы на самай вышыні ўсёй гэтай піраміды. Быў такі погляд. І вось з часоў Карла Ліннея ён пашырыўся. У той жа момант варта адзначыць, што сам Карл Лінней не выкарыстоўваў слова раса для гэтага, ён выкарыстоўваў разнавіднасць. І яны з гледзяча біялогіі таксама мелі на той момант розны сэнс. Раса з'явілася крыху пазней. І Лінней пачаў гэтую традыцыю падзялення на расы. Вядома, ён абраў у якасці галоўнага крытэру такога падзелу колер скуры. Дзіўна. Толькі колер скуры. Чамусьці ўсе карэнныя амерыканцы ў яго сталі чырвонаскурымі, хаця, які там чырвоны, усе еўрапейцы белымі, і гэтак далей. Азіяты жоўтымі і чорнымі, адпаведна, афрыканцы. Такі падзел існаваў стагоддзя, і ён ніяк не абвяргаўся. Ніхто над ім не рэфлексаваў. Аднак ужо ў нашым 21 стагоддзі, нават пры канцы 20-га, багата навукоўцаў пачалі сумнявацца ў тым, што такі падзел наогул мае які-небудзь сэнс. Бо калі мы бярэм галоўны крытэр за колер скуры, атрымліваецца, што мы ігнаруем усе астатнія рэчы, якія могуць быць у нашых генах схаваныя. То бок, калі мы ацэньваем толькі вонкавы выгляд, знешні выгляд чалавека, ягоныя нейкія рысы, там, памер чэрапу, вось, антраполегі займаліся такім, вымяралі памеры чэрапу, ці там нейкі колер валасоў, тып валасоў, структура валасоў і гэтак далей, то мы ігнаруем усё, што адбываецца ў сярэдзіне чалавечага цела. А там адбываецца багата чаго цікавага. Напрыклад, тыя ж карэнныя амерыканцы, яны вельмі блага ў дарослым узросце засвойваюць малако, таму што ў іх бракуе адпаведнага фермента, які б мог гэты цукар малака, лактозу, драбіць на даступныя кампаненты для цела. Аднак таго ж самага ферменту бракуе ў некаторых азіяцкіх жыхароў азіяцкіх краін. Як бы яны што, адной расы атрымліваюць, калі мы будзем разглядаць па гэтаму крытэрыю? Неяк дзіўна. І вось калі мы пачалі секвенаваць геном чалавека, калі мы пачалі больш даследаваць з малекулярна-генетычнага гледзяшча людзей, высветлілася, што два чалавека з розных частак Афрыкі, напрыклад, там з Эфіопіі, з Намібіі, яны могуць адрознівацца адзін ад аднаго з генетычнага гледзяшча больш, чымся кожны з іх адрозніваецца ад еўрапейца. Столькі адрозненняў будзе больш паміж імі, а з гледзяшча расаведаў, антраполегаў тых старых савецкіх, яны як бы адной расы. Дзіўна. Атрымліваецца, што ў расе з біялагічнага гледзяшча няма ніякага сэнсу. Яна такая штучная катэгорыя, якая размяжоўвае людзей па толькі марфалагічным крытэрыям, якія мы можам назіраць вось проста зрокам сваім. Аднак насамрэч расы як сапраўды генетычны нейкі крытэрый, яны не існуюць. З генетычнага гледзяшча ніводнай расы не можа існаваць, таму што адрозненні ў сярэдзіне таго, што мы лічым расай, будуць большымі, чымся паміж прадстаўнікамі розных рас генетычныя. Больш за тое, правільна будзе назваць гэта кантынуумам генетычных адрозненняў, таму што яны сапраўды вельмі вагаюцца ад розных рэгіёнаў, але ні ўводным з так званых рас няма нейкага крытэру генетычнага, які быў уласцівы вось толькі гэтай расы і сустракаўся толькі ў яе.
такога проста не знойдзена. Так ці інакш, але адзін той самы генетычны маркёр мы можам знайсці сярод прадстаўнікоў розных рас. Гэта тычыцца амаль усіх нашых рысаў, у тым ліку і колера скуры, бо колер скуры гэта не проста вкл-выкл, гэта цэлы шэраг вельмі складаных генаў, якія уплываюць на гэта з розных бакоў, як і колер вачэй, як і амаль усе нашы астатнія рысы. Таму біялогія значна складаней за вось гэтае састарэлае ўяўленне пра расы. Аднак у абарону канцэпцыі расы можна і часцяком прыводзяць некаторыя людзі такі вось аргумент, што глядзіце, як бы у свеце існуюць розныя геаграфічныя суполкі, вось яны ізаляваны, яны абмежаваныя. І відавочна, што сярод гэтых суполак будуць сустракацца як бы аднолькавыя варыянты генаў, часцей, чымся сярод прадстаўнікоў іншай суполкі. У гэтым сапраўды ёсць рацыя, але сэнсу выкарыстоўваць для такіх суполак слова раса няма зусім ніякага, таму што ў біялогіі ёсць слова папуляцыі. Вось розныя папуляцыі людзей, мы кажам, калі даследуем іх гены. У гэтым сэнсе раса цалкам бессэнсоўная, яна не патрэбная проста. Да таго ж, калі мы кажам пра медычны бок гэтага пытання, абаронцы біялагічнай расы часцяком выкарыстоўваюць аргумент пра генетыку, маўляў, у цемнаскурых сустракаюцца некаторыя хваробы часцей за хваробы у светласкурых людзей. Гэта сапраўды для некаторых хвароб так, аднак калі мы паглядзім на адваротны бок гэтага пытання, то на прыкладзе ЗША пабачым, што у цемнаскурага насельніцтва там значна радзей дыягнастуюць мукавісцыдоз, напрыклад, бо гэта лічыцца хваробай белых людзей. І чорных проста, чорных, прабачце, black people, я нават не ведаю, як гэта сказаць больш дакладна. Мабыць, вы мяне паправіце, як будзе? Афраамерыканцы. Афраамерыкан, Хаця гэта таксама так, хаця так. гэта таксама каланіяльная мова, таму што я чула нядаўна, што амерыканцы па змоўчанню гэта белыя, Так, атрымліваецца. так, так. Ёсць азіяцкія амерыканцы, карэнныя амерыканцы, афраамерыканцы, а прабачце, хто вырашыў, што проста амерыканцы гэта па змоўчанню белыя. Таму я зараз ужо не ведаю. І чорным называць таксама Я называюць Мгм. скурыя. Таму што гэта ж факт, Цемнаскурыя, гэта вось. не Цемнаскурыя, мне Да. таксама падаецца, гэта такое біялагічнае апісанне. Таму так, няхай І не будзе і не так радыкальна, як чорныя. так. Цёмнаскурыя, Так. так. Дык вось, лічыцца, што мукавісцыдоз сустракаецца значна часцей у светласкурых, чымся цемнаскурых людзей. Аднак з-за гэтага пераканання багата цемнаскурых людзей пакутуюць праз мукавісцыдоз, таму што ён не дыягнаставаны ў іх. Гэта наогул дзіўная сітуацыя, калі у краіне ў 21 веке, развітой краіне, не дыягнаставаны ў пэўнай групы людзей такая хвароба. І насамрэч, калі мы паглядзім на як бы генетычны след сучасных афраамерыканцаў, я кажу афраамерыканцы менавіта ў тым сэнсе, што гэта жыхары Амерыкі. Гэты тэрмін выкарыстоўваецца выключна для гэтага рэгіёну. То высветліцца, што у сучасных генах цемнаскурых жыхароў Амерыкі вельмі багата таго, што лічыцца генетычнымі маркёрамі уласцівымі больш светласкурым людзям. То бок у генетыцы з гэтага гледзяшча ўсё так змяшалася, бо мы ўсё ж адзін від, і вядома, што сучасны свет, ён наогул вельмі такі полікультурны, і ў нас будуць адбывацца кантакты розныя. Мы ніхто не ізаляваныя, таму і нашы гены не будуць працаваць ізалявана. Мы ўсе адзін від, гэта як бы галоўная выснова, якую можна зрабіць. А ў біялогіі від гэта элементарная адзінка, якую мы можам назіраць па папуляцыях. То есть калі мы ўсе адзін від, то варта прытрымлівацца таго, што трэба вывучаць кожнага чалавека асобна і незалежна ад ягонага этнічнага паходжання. Бо гэты чалавек можа мець абсалютна ўсе тыя самыя генетычныя варыянты, што і усякі іншы чалавек з чалавечай папуляцыі ўсёй. Таму з гэтага гледзяшча расы нават шкодзяць, а не дапамагаюць
медыцынскаму боку гэтага пытання. Так, гэта вось тое, што пра расы я магу сказаць. Калі пытанні, я адкажу. А я хацела яшчэ такое пытанне абмеркаваць. Вось пару гадоў таму Яна ў сваіх сторыс дзялілася, што ім на працы выдалі нейкія тэсцікі на перадузятасць да жанчын і да іншых расаў. Мгм. Ну, яна падзялілася, мне было цікава. Я прайшла гэты тэст. І мне высветлілася, мне вельмі цяжка мяне, напрыклад, назваць расісткай. Ну, ніяк. Я там, ну, вельмі вось open-minded і ўсё такое. Але калі зрабіла гэты тэст, мне выявілася, што мне ёсць нейкая там частка перадузятасці да вось менавіта іншых рас, там тых жа цёмнаскурых і так далей. І я такая, камон, чаму? І я вось думаю, кажуць, што гэта натуральна ў чалавека быць вось такім падазрона адносіцца да чалавека, які адрозніваецца ад цябе. І, напрыклад, калі мы ўсё жыццё пражылі там, ну, не ўсё жыццё, а частку вялікую жыцця ў Беларусі, дзе былі толькі там белыя, мы гэтага не бачылі, то унутрана як бы ёсць вось гэты канфлікт. Ці сапраўды так, гэта натуральна, калі ты бачыш чалавека там іншага, ты так адразу, оп. Так, па-першае, такія няяўныя як бы забабоны, яны выяўляюцца з дапамогай так званых тэстаў няяўных асацыяцый. Вось там нават заміраюць час, які чалавек траціць на той ці іншы адказ, на тое ці іншае пытанне, і праз гэты час таксама выяўляюць асацыяцыі. Дарэчы, гэтыя самыя тэсты выкарыстоўваюць і для вымярэння розных паказнікаў сэксуальнай арыентацыі чалавека. Таму што калі людзі скрываюць сваю сэксуальную арыентацыю, але гэтыя тэсты паказваюць, што ўсё адно штосьці там вось такое ёсць. І з перакананнямі накшталт расійскіх Гэта перакананняў. тэст гэта тэст на сайце гарвардскага універсітэту. У них вялікі праект быў implicit behavioral тэст, і там ёсць на ўсялякае, і на арыентацыю, і то бок можна проста і на рэлігію, як ты ставішся да розных рэлігій, перадузята ці не, і да жанчын там, напрыклад, у навуцы ці проста да жанчын. У мяне, напрыклад, была перадузятасць да жанчын у навуцы, але нашмат менш перадузятасці да жанчын агулам. І там вось і на арыентацыю таксама ёсць. То бок можна спасылку пакінуць на гэты тэст, каб нашыя гледачы праверылі сябе на розныя вось гэтыя рэчы, наколькі вось па-навуковаму яны адпавядаюць розным сваім ідэнтыфікацыям. Так, спасылкі на вось такія тэсты я сам праходзіў. У мяне таксама гэтыя забабоны, хоць я і свядома намагаюся пазбаўляцца гэтага. Але я ўсё ж мужчына з мужчынскай гендернай сацыялізацыяй, які рос у не вельмі добрым асяроддзі, і як бы я разумею, адкуль у мяне гэтыя забабоны. Я разумею, як з імі варта змагацца, і мне насамрэч вельмі дапамагае вось такі навуковы погляд на розныя рэчы. Калі мы будзем праходзіць тэсты няяўных асацыяцый на нейкіх цемнаскурых людзей, мы сапраўды часцей за ўсё, калі мы раслі ў монакультурным серадовішчы, а мы раслі ў монакультурным серадовішчы, як я разумею, мы будзем паказваць гэтую прадузятасць. Багата ў чым гэта сапраўды частка, вельмі громкае слова, прыроды чалавека, але частка таго, што ўласціва ўсім людзям. Унутрыгрупавы фаварытызм гэта завецца. Вось, калі мы схільныя да пераваг сваёй групы, і нават калі гэта цалкам умоўная неіснуючая група, вось там аматары карцін якога-небудзь художніка, мастака, але ўсё адно людзі пачынаюць аматараў гэтых жа карцін лічыць як больш адпаведнымі сваёй групе, і таму аддаюць ім перавагу. Фаварытызм так працуе. І гэта сапраўды адна з самых такіх дасканала даследаных рэчаў у сацыяльнай псіхалогіі. Аднак, калі мы ведаем пра яе, мы можам неяк байсы ў сваёй галаве крыху змяняць. Мы можам рэфлексаваць пра гэта і ведаць, так, я, мабыць, стаўлюся недзе прадузята, але гэтае прадузятае стаўленне не абумоўлена, не абгрунтавана нічым, акрамя таго, што у мяне пэўныя забабоны, як і ў большасці людзей. Калі мы трымаем у галаве, што так, у нас забабоны, бо мы людзі, то жыць неяк прасцей становіцца, і змагацца з гэтымі забабонамі таксама становіцца істотна прасцей. Так, унутрыгрупавы фаварытызм існуе, гэта дакладна
вывучаная з'ява, аднак нічога такога жорсткага, сумнага ў ёй няма, з ёй можна змагацца, з ёй можна быць вельмі, я не ведаю, сучасным чалавекам і жыць сваё лепшае жыццё. Вось так. Даеш нават такі выраз, штосьці накшталт. Ну гэта ж не ядзерная фізіка, ну перавучыцеся, калі вы там лічылі, што там гей гэта ненармальна, трансгендеры таксама, там розныя расы, но не норма, гэта не астрафізіка, перавучыцеся. З аднаго боку так, але з іншага, які адсотак людзей гатовыя да такіх зменаў, чагосьці фундаментальнага ў сярэдзіне сябе. Мне наогул вось сістэма жыцця Карла Лінея, які ўвёў навуковую класіфікацыю як бы ўсяго гэтага жыцця, яна пачыналася са словаў, такі лацінізм, «nosce te ipsum», «пазнай самого сябе», ну, як бы пачні з пазнання сябе, і ты пазнаеш свет наўкола. Я таксама прытрымліваюся вось гэтай як бы лацінскай аксіёмы, бо у якісьці момант свайго жыцця я нават быў гамафобам. Я рос у серабранцы, напэўна, вы ведаеце, што такое серабранка пры пачатку 2000-х. Каб вы разумелі, гэта вельмі патрыархальная сацыялізацыя. Забава хлапчукоў была гэта хадзіць і глядзець на махачы скінхедаў 5x5, 10x10. Вось так дзеці бавілі свой час. Ну, як бы я згадваю, як я наогул жывы застаўся, я не разумею. Але ну, гэта пакінула адбітак на маёй сацыялізацыі даволі істотнай. І проста ў нейкі момант свайго жыцця я пачаў рэфлексаваць, а чаму я так стаўлюся да той ці іншай групы? А ці маю я рацыю? А як яно сапраўды? І вось праз гэта «пазнай самого сябе» яно пачало неяк выводзіць мяне да больш гуманістычных каштоўнасцяў, да больш рэальнага погляду на гэты свет, больш набліжанага да рэчаіснасці, сапраўднай рэчаіснасці, а не той, якая ёсць у нашай галаве. Ці можна сказаць тады, што ў залежнасці ад таго, наколькі ты кансерватыўны ці не кансерватыўны, можна сказаць, наколькі ты рэфлексуеш пра сябе? Ці гэта ўжо занадта? Ну, Таму што ў мяне ёсць такая вось тэорыя, што людзі, якія кансерватыўныя, такое адчуванне, што яны баяцца сябе спазнаваць, баяцца вось капаць нейкую траўму іх ці што, і таму яны менш адкрыты вось гэтай ўсёй разнастайнасці. Я шчыра адкажу, што я дакладна не ведаю даследаванняў, якія вывучалі менавіта схільнасць да рэфлексіі. Аднак даследаванні, якія вывучалі розніцу паміж кансерватыўнымі і менш кансерватыўнымі людзьмі іншых паказнікаў. І вось адзін з такіх істотных, які заўсёды кідаецца ў вочы, гэта тое, у якой ступені чалавек гатовы да новага. Вось калі у чалавека нейкая там пытлівасць да свету наўкола, ён будзе больш гатовы да новага, чымся той, у каго такой пытлівасці няма. І гэтая розніца ёсць. Ну і таксама там звычайна знаходзіць розніцу ў кагнітыўных здольнасцях і эмацыйным інтэлекце, але я не буду спекуляваць на гэты конт. Не, насамрэч ты так на некаторыя пытанні адказаў шырока, што вось пра расы я 3 пытання не задаю, таму што ты на іх адказаў насамрэч. Усё зразумела. Гэта вельмі цікава, бо я не ведаў пра гэтай пытанні, калі рыхтаваў сцэнар да свайго апошняга відэа пра класіфікацыю жывога. І я вывучаў вось гэты кейс з Лінеем, як бы ягонае жыццё, што ён там у сваіх працах пісаў. І я пабачыў, адкуль ногі ў расаў растуць, наогул пытанне расаў. І вось гэта вельмі тут было карысным, што я так выпадкова вывучыў і ў тым ліку і гэтае пытанне. Насамрэч з расамі даволі карысна было б выкарыстоўваць тэрмін папуляцыі для апісання розных групаў людзей, таму што генетычныя адрозненні ў папуляцыях сапраўды існуюць, гэта аб'ектыўны факт, але раса нібы спрашчае тэрмін папуляцыі да нейкага зусім дзіўнага пудзіла, якое ні ў чым не карысна і ні ў чым не дапамагае сучасным даследчыкам і генетыкам, і ў сферы медыцыны. Дарэчы, праз гэта, як я ведаю, там Трамп скасаваў апошнім часам фінансаванне вось гэтых даследаваннях, завязаных на
генетычным боку гэтага пытання, то бок вывучэнне геному розных людзей у папуляцыі ЗША, і пачаў выкарыстоўваць вось гэтыя састарэлыя выказванні пра расы. І яго крытыкуюць з гэтай нагоды багата генетыкаў, бо яны вывучаюць гэта і кажуць, што слухайце, якія расы? У генетыцы гэта наогул нейкая дзіўная канструкцыя. Аднак расы ўсё яшчэ выкарыстоўваюць у сацыяльным сэнсе, як соцкультурна-этнічныя суполкі нейкія. З гэтага гледзяча, напэўна, слова раса мае права на існаванне, аднак улічваючы культурны кантэкст, гістарычны кантэкст, у якім узнікла нават гэтае слово, як яно афарбавана, што мы абіралі толькі па колеру скуры і захавалі гэта як бы вось да цяперашняга часу. Гэта дзіўна, колькі ўжо мінулых гадоў, а мы дагэтуль арыентуемся на колер скуры. З гэтага гледзяча вядома, што раса нясе больш шкоды, чымся карысці, нават у сацыяльных навуках. Дарэчы, смешная рэч пра расы. Падчас пандэміі каранавірусу даследчыкі заўважылі, што каляровыя людзі, як бы меншасці ў ЗША, этнічныя меншасці, хаця ці варта называць іх меншасцямі на дадзены момант, незразумела. Карацей, яны часцей хварэюць на каранавірус і ім складаней яго пераносіць. Як бы вось заўважылі такую асаблівасць. І адразу некаторыя даследчыкі пачалі шукаць, у іх больш пігменту меланіну, значыцца, там яны неяк інакш успрымаюць сонца, значыцца, у іх там нешта з вітамінам D, ён, мабыць, інакш сінтэзуецца. І пачалі шукаць такія рэчы. Вядома, нічога не знайшлі, акрамя карэляцый недарэчных, а потым сацыёлагі далучыліся да гэтага пытання, і высветлілася, што насамрэч проста каляровыя людзі часцей працуюць у сферах абслугоўвання і не вельмі прыватных прафесіях, кшталту кіроўца аўтобуса. Вось кіроўца аўтобуса часцей сутыкаецца з людзьмі, таму імавернасць болей, што ён забалее. Акрамя таго, яны жывуць шчыльней, у іх забудовы шчыльней, і праз гэта таксама больш кантактаў з хваробай, вядома, праз якія чыннікі. Гэта такі жарт, што самая дакладная рыса, якая перадаецца ў спадчыну і вызначае жыццё чалавека, але не генетычная рыса, гэта беднасць. Вось беднасць сапраўды перадаецца ў спадчыну, уплывае на ўсё жыццё і дакладна скарачае яго там на 10 гадоў, прынамсі. Таму, але гэта сацыяльная рыса, і яна мае такі вялікі ўплыў. Таму з гледзяча сучаснай медыцыны, сучаснай навукі пра разнастайнасць людзей і разнастайнасць жыцця, я лічу, біялогія гэта пра разнастайнасць жыцця ў тым ліку. Расы недарэчныя, і варта вывучаць увесь кантэкст, у якім той ці іншы чалавек жыве, усе фактары, якія ўплываюць на ягонае жыццё, і ўжо падыходзіць да ягонага здароўя, ягоных праблемаў з гэтым кантэкстам. Гэта будзе самы слушны і карысны падыход, з якіх можа прапанаваць на сённяшні дзень. Тое самае ёсць у Амерыка нумар 1 сярод развітых краін па смяротнасці жанчын падчас родаў. І сярод гэтых жанчын, якія паміраюць падчас родаў, самы вялікі адсотак гэта цёмнаскурыя жанчыны. І чаму? Таму што ў іх менш доступ да медыцыны, у іх няма страховак, яны менш ідуць да дактароў, звяртаюцца, і таму вось такі адсотак таксама. Так. Таму мы пастаянна размаўляем з Воляй пра багатых і бедных. Гэта самая галоўная праблема, якая існуе, незалежна ад там расы, ўзроста, гендара. Так. Вось на гэта трэба звяртаць, а не на гэта колер. Што такое ўвогуле вось гэта візуальна, мне здаецца, зараз, можа не зараз, агулам, людзі гэта так спрашчаюць ці што, але фокусуюцца так шмат на вось эстэтыкі, асабліва, вось, мне здаецца, жанчыны. Просто куды не глянь, усе энергію, час, грошы, вось рэсурсы ідуць на то, як ты выглядаеш. Як быццам бы гэта галоўна, як гэта прыярытэт. Хаця па факту столькі ўнутры нас, столькі нейкіх вось нават багатыя, бедных, эканамічных, больш вызначальных прыярытэтаў мусіць быць. Але мы ўсё вось фокусуемся, зацыклены на гэтым эстэтычным візуальным баку любой праблемы. Вось нават атрымліваецца на навуку паўплывала, які там колер, якая розніца, які колер у параўнанні з іншымі параметрамі.
Так, сапраўды, як бяднота, яна ўсіх галеча раўняе ўсіх, можна так гэта сказаць. Ну, мы ж не вызначаем галечу як прыкмета расы. Ну, вось раса басякоў не ведаю, ну дзіўна гучыць. Аднак такая б раса апісвала багата чаго у асаблівасцях здароўя, ладу жыцця гэтых людзей. Таму, ну, так, менавіта праз гэтыя чыннікі канцэпт рас ён такі састарэлы, мякка кажучы. Ну, а я зноўку паўтару, што нельга з сучаснай оптыкай, з сучаснымі падыходамі і законамі ацэньваць мінулае, таму што часы, калі Лінэй ствараў вось гэтую ўсю класіфікацыю, ну, яны былі сучаснага гледзяшча жудаснымі, пра правы чалавека там наогул пытання ніякага не стаяла, нават зародку ніякага не было. Таму, ну, такі быў час. Добра, што мы вось з кожнай генерацыі, з кожным стагоддзям становімся ўсё бліжэй да нейкага больш гуманнага свету. І мне вельмі хочацца верыць, што і распаўсюд вось гэтых сапраўды навуковых уяўленняў пра арыентацыю чалавека, пра там тыя ж расы і здольнасці людзей, ён дапаможа большай колькасці людзей пераняць гэтай гуманістычнай каштоўнасці ды пазбавіцца ад пэўнага смецця ў сваёй галаве, як у свой час гэта зрабіў я. Але ёсць такі момант, што вось тое, што правы чалавека былі на нуле тады, гэта таксама еўропацэнтрычны падыход. Таму што калі мы паглядзім на свет, карэнныя народы, у іх там усё было вельмі дэмакратычна, і яны не кіраваліся там у аўтакратыю ці там пашырэнне манаполіі. То бок гэта зноў жа вось гэта пра правы чалавека мы вось так думаем з нашага, ну, людзі баяст, але гэта таксама пра тое, што ну не ва ўсіх так было. Некаторых наадварот рэгрэс правоў чалавека адбываецца. Ну як бы Гэта пытанні сучаснасці і выклікі нашага часу, што, ну, правамі чалавека грэбуюць. Калі канцэпт правоў чалавека ўзнік, ну, варта разумець таксама культурны кантэкст, што гэта скончылася другая сусветная, як бы жахі вайны, яны проста, ну, у шаленства прыводзілі людзей па ўсяму свету, калі станавіліся публічнымі гэтыя жахі. І на гэтай глебе і ўзнік такі вялікі запыт на нейкія больш агульныя універсальныя каштоўнасці, якія, ну, варта было б абараняць, вось дзе бы чалавек не знаходзіўся, як бы ён не адчуваў сябе, вось ён мусіць быць абаронены, ён мае права на жыццё, на адукацыю там і гэтак далей. Аднак я мяркую, гэта вось проста меркаванне, што еўрапейскія краіны, яны ўвесь гэты час як бы не сутыкаліся з моцнымі нейкімі крызісамі, вось як тая ж вайна. І праз гэта яны пачалі губляць сувязь з ну, канцэпцыяй правоў чалавека, з тым, што варта іх абараняць, і што некаторыя краіны і людзі ў некаторых краінах яны не адчуваюць, што маюць гэтыя правы, яны нават не ведаюць пра іх. Бо ў гэтай краіны падавалася недзе там далёка, і наогул гэта не нашыя там справы, што ў іх адбываецца. Аднак на сённяшні момант, ну, вось гэты крызіс, ён паказаў, што калі б правоў чалавека прытрымліваліся і абаранялі іх больш паслядоўна, некаторых рэчаў вельмі жахлівых можна было б пазбегнуць, але не існавала ў свеце інстытуцыі, якая б займалася гэтым. Таму, ну, усе аналітыкі прадказваюць на будучыню неабходнасць змены канцэпта правоў чалавека і як бы стварэння новага органу, нейкага акрамя ААН, новай установы, якая будзе займацца маніторынгам і абаронай гэтых правоў. Таму што, ну, сучасныя падыходы яны праваліліся багата ў чым.
Ой, гэта тэма на іншыя 2 гадзіны. Уже такія цікавыя тэмы пачалі закрадаць. Я думаю, што мы вось папярэдняе, пакуль ты там я на гук настройвала, я ўжо падняла тэму, што вельмі цікава пагутарыць пра людзей, якія выбіраюць аўтакратыю, дэмакратыю, пра правы чалавека. Тут можна бясконца рабіць тэмы. Гэта Проста сапраўды супер вельмі цікава. вельмі цікавая так рэч. Наогул я на наступнае відэа, калі запросіце, прапаную паразмаўляць пра, напрыклад, вось гэтыя аўтарытарныя рысы асобы і чаму некаторыя людзі яны абіраюць аўтарытарыяў і знаходзяць іх як бы найлепшымі ў пэўных умовах. Мне вельмі цікава. Дакладна. Мне таксама вельмі цікава, таму што я бачу гэта не у палітычнай слоі. Я бачу гэта як проста асабіста нейка. Людзі цягнуцца вось да вось гэтага лідарства. Нас там вучаць быць лідарамі. А ў мяне заўсёды пытанне, ну, па прафесіі як бы мяне вот туды вось возяць на гэтыя трэнінгі. Я заўсёды сіджу і думаю, а чаму так? А гэта ўвогуле правільна вось арганізацыя, што мы не самастойныя, так Мгм. анархісцкія нейкія ў мяне ёсць замашкі. Чаму вось мы падтрымліваем вось гэта, што людзі хочуць лідара і мы вось выхоўваем лідара. Ну гэта мне проста не падабаецца гэта. Я хачу, каб лідар кіраваў нас у тое, што супрацьлеглае, каб ён казаў, што лідар не патрэбен. Я вам, якога навучылі быць лідарам, мая задача адмовіцца і скасаваць сам факт лідарства. А, Вось. ведаеш, Яна, гэта адбываецца таму, што хутчэй за ўсё у цябе вельмі нізкі паказнік арыентацыі на сацыяльнае дамінаванне. Гэта такая псіхаметрычная рэч, Ну гэта так. якую тэстамі можна вымераць. У мяне таксама яна вельмі нізкая, і я ніколі не разумеў ну, вось, кіравання, як бы самого канцэпту кіравання. Калі нехта вышэйшы за цябе, і ён вось вызначае, што ты будзеш рабіць. Гэта мне таксама ўсё жыццё падавалася вельмі дзіўным, але ну, гэта можна патлумачыць вось гэтым СДО нізкай арыентацыі на сацыяльнае дамінаванне. Гэта адзін з паказнікаў уласцівым аўтарытарным асобам, але пра гэта іншым разам. Дзякуй за тое, што запрасілі. Насамрэч, я вельмі небагата досведу маю такіх імпрэзаў, таму гэта цікава было і з гледзяшча нечага новага. Вось. Вінцук вельмі накіраваны на новае, ён адкрыты, як і мы ўсе. Дзякуй, Вінцук, што прыйшоў, згадзіўся на гэтую навізну. Вельмі цікавая размова была. Я для сябе шмат вынесла пра расы асабліва, як ты так перакрэсліў, цалкам перавярнуў пытанне і расшырыў гарызонт. Вось вельмі буду думаць пра гэта яшчэ вечар, дзень. Воля, ты што яшчэ сказаць? Не ведаю. Я таксама, я столькі інсайтаў даведалася, столькі цікавостак, як быццам вось паглядзела, я не ведаю, там National Geographic выпуск ёсць такая, клас, я не ведала, таму да, вялікі дзякуй Яне за ідэю гэтага выпуска, Вінцыку за ўсе цікавосткі і сябры, калі ласачка, пішыце ў каментарах, што вам адгукнулася, якія вы таксама, можа, інсайты даведаліся, можа, вы яшчэ што цікавага ведаеце, што мы ў гэтым выпуску не сказалі, задавайце пытанні, падабаечка, падпіска, вы ўсё ведаеце, падтрымлівайце ласкату. І сябры, калі вас цікавіць тое, чым займаецца Вінцук, падпісвайцеся на яго каналы, абавязкова, яго шыкоўнейшыя выпускі, вельмі цікавыя, зробленыя, ну, супер якасна, ўсё гэта на прыгожай беларускай мове. Я гэты голас магу проста бясконца слухаць, таму ўсе спасылачкі будуць у апісанні. Падпісвайцеся, глядзіце, дзяліцеся. А зараз Вінцук яшчэ запусціў асобную серыю адукацыйную пра біялогію, менавіта там для школьнікаў у цікавай форме. Настолькі цікавай, што нават не школьніку і далёкай ад біялогіі мне было вельмі цікава паглядзець. І гэта такі фундаментальны ўнёсак, мне здаецца, у беларускую адукацыю на беларускай мове, таму што не хапае, вельмі не хапае вось гэтага фундамента. Мы шмат кажам, што трэба беларуская мова, трэба развіццё, але фундамента няма і ніхто не можа адважыцца і знайсці вось гэтыя моц, каб пачаць ствараць. Вінцук гэта зрабіў, пачаў і стварае далей відэа, будзе выкладаць. Дзякуй табе вялікі за гэта. Падпісвайцеся, глядзіце за яго каналам. Дзякуй за такую высокую ацэнку маёй дзейнасці. Я, шчыра кажучы,
Ведаеце, як ва ўсіх гэтых варунках часам забываюся, што сам ведаю столькі, і гэта сапраўды цікавы экспірыенс, і буду чакаць новых запрашэнняў. Вось, дзякуй за прагляд і да пабачэння. Пакуль, пакуль.